Нагадаць гродзенцам, чые імёны носяць вуліцы роднага горада. Вырашыць такую задачу ўзяліся супрацоўнікі Гродзенскай абласной бібліятэкі імя Еўхіма Карскага. Яны зладзілі акцыю, у рамках якой арганізоўваюць сустрэчы з працоўнымі калектывамі, студэнтамі і школьнікамі. Наталья Рапецкая даведалася, якую інфармацыю аб героях вайны нясуць у масы бібліятэкары. Бібліятэкары ўпэўнены, калі задаць пытанне, хто такія Белуш, Іўлеў, Карбышаў ці Соламава, далёка не кожны гродзенец дасць поўны адказ. А між тым, гэтыя людзі ў гад Вялікай Айчыннай вайны актыўна змагаліся з фашысцкімі агрэсарамі. Імёнамі гэтых герояў названы вуліцы шматлікіх беларускіх гарадоў і мястэчак, памяць аб іх увекавечана ў помніках і мемарыялах. В нашем городе свыше 30 улиц носят имена героя Великой Отечественной войны. И во время своего мероприятия мы рассказываем о многих из них, рассказываем о их геройских подвигах, о выдающихся людях, благодаря кому мы сегодня живем в таком прекрасном городе. У ліку тых, да каго першымі завіталі бібліятэкары, быў працоўны калектыў аднаго з гродзенскіх прадпрыемстваў. Увагу аўдыторыі ўдалося заваяваць даволі хутка. Некаторыя з фактаў аб героях вайны людзі даведаліся ўпершыню. Мы должны использовать любой момент для того, чтобы молодежи показать, что именно благодаря Советскому Союзу освобождена Европа, так же как и Литва, и Латвия, Эстония, Варшава, Прага. Другие европейские страны. Поэтому мы должны побольше проводить патриотическую работу. Як запланавана, ініцыятыву Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі падхопяць установы ў раёнах, а значыць, бліжэйшым часам аналагічныя мерапрыемствы пройдуць ва ўсіх куточках нашай вобласці. Акцыя, прысвечаная памяці герояў, якія абаранялі нашу краіну ў гады нямецка-фашысцкай акупацыі, распачатая напярэдадні юбілею Вялікай перамогі, абавязкова атрымае працяг.